Пагоня ў Салігорску. Выпускніца Віцебскага медколеджа расказала праўду пра ўстанову і тут панеслася. Пасажыру не спадабалася, што таксіст з ім не размаўляе, у выніку ўсё скончылася дрэнна. Праблемы з камерамі захоўвання на Менскім чыгуначным вакзале. Хто вінаваты? Новыя змены для кіроўцаў у Беларусі і будьце уважлівыя, узмоцнены кантроль ДАІ. А таксама якія сюрпрызы надвор'я чакаюць беларусаў у жніўні. З вас падабайкі і каментары, калі бяспечна, а мы пачынаем праграму Белсат онлайн. Начная пагоня ў Салігорску. Супрацоўнікі ДАІ ганяліся за 18-гадовым матацыклістам без правоў. Маўляў, той праігнараваў патрабаванне спыніцца, павялічыў хуткасць і паспрабаваў уцячы. Неўзабаве маладзёна ўдалося затрымаць. Аказваецца, жыхар Любанскага раёну ніколі не атрымліваў пасведчання кіроўцы. Акрамя язды без правоў, інспектары выявілі і іншыя парушэнні правілаў дарожнага руху. На хлопца склалі некалькі адміністрацыйных пратаколаў, а матацыкл сканфіскавалі і адправілі на штрафстаянку. Дарэчы, у Менску ў гэтыя выходныя ДАІ узмацніла кантроль на дарогах. Асноўная ўвага матацыклістам і кіроўцам скутараў. Інспектары будуць працаваць як на службовых, так і на цывільных аўтах. Да патрулявання таксама далучаць мотапатрулі. Акрамя таго, парушэнні будуць фіксаваць камеры рэспубліканскай сістэмы відэаназірання. Паводле ДАІ мэта рэйдаў перадухіліць небяспечныя парушэнні ў самы матасезон, калі колькасць аварыяў з удзелам двухколавага транспарту традыцыйна павялічваецца. Кіроўцаў заклікаюць выконваць правілы дарожнага руху, не перавышаць хуткасці і пазбягаць рызыкоўных манеўраў. І такое бывае. Амаль у 10 000 рублёў абышлася жыхару Менску паездка таксоўкаю. Паводле пракуратуры 40-гадовы п'яны мужчына сеў у машыну. Кіроўцу сказаў, што за дарогу заплаціць ягоны сябр. Падчас паездкі па МКАД пасажыр пачаў піць гарэлку, а пасля нечакана напаў на кіроўцу. Некалькі разоў ударыў яго па галаве, шыі і спіне, выкручваў руку. Маўляў, пакрыўдзіўся, што кіроўца з ім не камунікаваў. Таксовец страціў кіраванне і ўрэзаўся ў агароджу. Пасажыр пасля аварыі выйшаў з аўтамабіля і пайшоў сабе спакойна, але неўзабаве яго затрымалі. Мужчыну абвінавацілі ў хуліганстве. Ён цалкам прызнаў віну, добраахвотна пакрыў больш за 6800 рублёў за рамонт аўтамабіля і яшчэ 3000 рублёў выплаціў кіроўцу ў якасці кампенсацыі маральнай шкоды. У Менску тэлефонныя шуканцы захапілі акаунт 63-гадовага мужчыны ў месенджеры і выкарыстоўвалі, каб тэлефанаваць ад ягонага імя. Пачалося з таго, што пацярпеламу патэлефанаваў невядомы, які назваўся працаўніком мабільнага аператара. Ён заявіў, што неабходна падоўжыць дамову на наданне паслуг, хаця насамрэч такая дамова бестэрміновая. Мужчына паверыў і паведаміў 6-значны код, пасля чаго страціў доступ да акаунту. Як высветлілася, уліковы запіс не быў абаронены двухфактарнай аўтэнтыфікацыяй. Гэта і спрасціла ашуканцам атрымання над ім кантролю. Махляры выкарыстоўвалі акаунт, каб тэлефанаваць іншым грамадзянам, выдавалі сябе за прадстаўнікоў дзяржаўных органаў. Паводле папярэдняй інфармацыі, ніхто з тых, каму тэлефанавалі, на гэтую вуду не папаўся. Па факце здарэння праваахоўнікі праводзяць правяранне. З 9 жніўня ў Беларусі пашыраць пералік тэхнікі, за якую трэба плаціць утылізацыйны збор. Да яго дададуць шасі пазадарожных аўтобусаў і цяжкавікоў. Адначасова для беларускай тэхнікі, якую вывезлі за мяжу, а пасля вярнулі назад, утылізацыйны збор можа быць нулявым. Але толькі пры выкананні шэрагу умоваў, у тым ліку па ўзгадненні Мінпраму. Яшчэ адно новаўвядзенне датычыць міжнародных перавознікаў. Цягачы, увезеныя паводле льготнай квоты, цяпер будзе забаронена прадаваць цягам года. Акрамя таго, калі такую тэхніку выкарыстоўваюць не для міжнародных перавозаў, дазвол на яе ўвоз могуць ануляваць. У такім выпадку, імаверна, давядзецца даплаціць розніцу па утылізацыйным зборы. Сапраўдная паліцэйская аблава ў беларускіх лясах. Спецтэхніка, больш за 100 міліцыянтаў. З іх амаль 90 амапаўцаў. Усе гэтыя персанажы, якія існуюць на падаткі беларусаў, былі задзеяныя ў затрыманні ўдзельнікаў экалагічнага злёту Rainbow Family каля Рассонаў. Сярод 277 напужаных і затрыманых асобаў дзеці, цэлыя сем'і, замежныя грамадзяне.
Апошнімі днямі прапаганда ў тэлебачанні і сацыяльных сетках распінаецца ў адбельванні згаданага разгрому турыстаў. Вы толькі паслухайце гэтае трызненне. Удзельнікі фэсту самавольна паставілі намёты і прыпаркавалі машыны на беразе возера Белае, а таксама распальвалі вогнішчы ў пажаранебяспечны перыяд. Дык а чым усё гэта прынцыпова адрозніваецца ад, напрыклад, масавага сплаву байдарашнікаў з начоўкамі ў лясах? Ці іх таксама хутка будуць адлоўліваць бравыя кубракоўцы? У выніку ўсіх дарослых звезлі ў раённы дом культуры, а дзяцей з бацькамі ў фізкультурна-аздараўленчы комплекс «Старт». На ўдзельнікаў фэсту склалі каля 70 адміністрацыйных пратаколаў, у тым ліку за ўдзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве і распаўсюд так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў. Агулам дасюль застаецца незразумелым, што сілавікі перамаглі ў лесе, акрамя намётаў, музыкі і песень каля вогнішча. Рух Rainbow Family яднае прыхільнікаў гарманічнага суіснавання з прыродай і пратэсту супраць умоўнасцяў спажывецкага грамадства. Такія злёты звычайна праходзяць у маланаселеных мясцовасцях каля вадаёмаў. Дарэчы, гэта не першы такі рэйд сілавікоў Лукашэнкі. Летась у Віцебскай вобласці яны гэтак жа мужна разагналі святкаванне ланкійскага Новага года студэнтамі медуніверсітэту. Тым часам таксама 29 ліпеня ў лесе згубіўся чарговы грыбнік. У Гарадзенскім раёне шукаюць 69-гадовага Анатоля Велімайтыса. Паводле папярэдняй інфармацыі, мужчына адправіўся ў грыбы ў раёне вёскі Чарнуха. Неўзабаве аўтамабіль пенсіянера знайшлі ў лясным масіве. Калі вы раптам убачыце спадара Анатоля, тэлефануйце на нумар 102. Нагадаю, да паходу ў лес трэба добра падрыхтавацца. Вазьміце ваду, запас ежы, запальнічку, нож, ліхтарык, свісток, тэлефон з пауэрбэнкам, дажджавік, цёплае адзенне і аптэчку. Калі ўсё ж заблукалі, рухайцеся ў адным кірунку. Выйшлі да дарогі ці электралініі, ідзіце ўздоўж. А калі пачынае змяркацца, лепей знайсці сухое месца і чакаць усходу сонца. Людзі скардзяцца на чэргі да камераў захоўвання на цэнтральным чыгуначным вакзале Менску. Актыўнае абмеркаванне пачалося пасля допісу беларускі ўтрэц, якая назвала сітуацыю ганьбаю для сталіцы. Паводле аўтаркі, каб здаць або забраць багаж, пасажырам часам даводзіцца чакаць каля гадзіны. Чэргі выходзяць за межы памяшкання, а камеры захоўвання не працуюць уначы. Акрамя таго, на вакзале няма аўтаматычных ячэек, якімі можна карыстацца без працаўнікоў. У каментарах многія падтрымалі жанчыну. Карыстальнікі адзначылі, што ў Берасці, Горадні і Гомлі ўжо працуюць аўтаматычныя камеры захоўвання, якія даступныя ў любы час. Некаторыя распавялі, што з-за рэжыму працы менскай камеры захоўвання прапускалі начныя цягнікі або былі вымушаныя некалькі гадзін цягаць цяжкія валізкі з сабою. Аўтарка допісу мяркуе, што праблема асабліва абвастрылася пасля росту турыстычнага патоку з Расіі. Выпускніца Віцебскага дзяржаўнага медычнага каледжу абвінаваціла кіраўніцтва ўстановы ў ціску, прыніжэннях і злоўжываннях падчас навучання. У вялікім допісе ўтрэц дзяўчына сцвярджае, што прадстаўнікі адміністрацыі, у тым ліку загадчыца аддзялення сястрынскай і лячэбнай справы, абражалі студэнтаў, пагражалі сапсаваць характарыстыкі і занізіць адзнакі. Напрыклад, тым, хто адмаўляўся здаваць грошы на выпускныя здымкі, што потым рабіліся ў фотастудыі мужа адной з прадстаўніц адміністрацыі. Ці тым студэнтаў, хто не планаваў ісці на ўрачыстае ўручэнне дыпломаў. Таксама паводле дзяўчыны студэнтаў запалохвалі адлічэннем, не былі ўлічаныя пажаданні пры размеркаванні і скіроўваліся на працу ў сельскую мясцовасць, не зважаючы на дэфіцыт кадраў у Віцебску. Пры гэтым выпускніца падкрэсліла, што прэтэнзіяў да выкладчыкаў не мае і падзякавала ім за прафесіяналізм. Пакуль адміністрацыя каледжу публічна на гэтыя абвінавачанні не адказала. У каментары да допісу дзяўчыны прыйшло мноства карыстальнікаў, якія пацвярджаюць паводзіны адміністрацыі. Дасведчаны грыбнік знайшоў у беларускім лесе гомфус, булававідны грыб, вядомы таксама як свіное вуха або булававідная лісічка. Гэта адзін з самых рэдкіх відаў у Еўропе. Яго частку перадалі ў Інстытут эксперыментальнай батанікі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Дасюль такога ўзору ў гербарнай калекцыі установы і не было. Пазнаць гомфус можна паводле характэрнага бэзавага адцення і незвычайнай формы. Без каментара. Лисички желтые, одни из самых узнаваемых грибов в мире. Все знают, как они выглядят, но немногие знают, что их много десятков видов, и сбылась одна из моих мечт, лисичковых. Мы нашли булавовидную, свежую, молодую, классической формы лисичку. Я заберу небольшой кустик для Академии наук. Посмотрите, это просто эталон
классическое, как с картинки. Я очень много лет смотрел и мечтал найти. Жнівень у Беларусі пачаўся з анамальнай спёкі. Заўтра чакаем да плюс 36, аднак месцамі пройдуць кароткачасовыя дажджы. З панядзелка тэмпература пачне паступова зніжацца. У большасці раёнаў чакаецца ад 23 да 29 цяпла, а на наступных выходных прагназуецца камфортная тэмпература да плюс 26 градусаў. На гэтым сёння ставім кропку, а вы стаўце лайкі і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Да пабачэння.